Лукашенко вярнуўся са сваёй працяглай, дакладней тыднёвай камандзіроўкі акурат 3 ліпеня, але на ўрачыстасцях адсутнічаў. Прамаўляў за яго дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вольфович. Берегите семью, она фундамент. Берегите страну, она наша. Той же самы Вольфович узяў слова, калі 2 ліпеня пад Бранскам пад дрон трапіў аўтобус Менск-Гомель-Анапа. У гэты час Лукашенко быў у Інданезіі і Мьянме і не пракаментаваў сітуацыю дагэтуль. І менавіта Вольфовичу давялося публічна прызнаць, што ў галоўнага саюзніка Беларусі праблемы з бяспекай. Президент говорил, сколько у нас сегодня замечательных мест для отдыха на территории нашей страны. Вы сдержитесь сегодня от поездок. Вы подвергаете опасности и себя, и своих близких, тех, кто с вами едет. Гарантировать безопасность вот в таких поездках вам никто не сможет. 2 інцыдэнты з дронамі, пагрозы Зеленскага наносяць удары па рэтрансляторах і НПЗ ў Беларусі. Апошнія тыдні краіна балансуе на небяспечнай мяжы магчымай ваеннай эскалацыі. І акурат у гэты час Лукашенко збольшага знікае з публічнага інфаполя. Топ-чыноўніку Дмітрию Крутому давялося нават апраўдвацца. Нашим лидерам было принято уже давно решение посетить ряд стран Юго-Восточной Азии, с которыми у нас наметились очень хорошие проекты, на самом деле, на десятки миллионов долларов. И это проекты президентского уровня и темы президентского уровня. Поэтому не нужно раздувать сенсацию там, где ее нет. Прэс-служба Лукашэнкі актыўна асвятляла ягонае турнэ з Расіяй у Кітай і Паўднёва-ўсходнюю Азію з акцэнтам на цырыманіяльныя і нефармальныя моманты. Але афіцыйныя каментары наконт таго ж кітайскага візіту даручылі першаму намесніку прэм'ер-міністра Миколаю Снапкову. Несмотря на дружеский, теплый семейный формат, конечно, обсуждался спектр всех взаимоотношений. Экономических, политических. Не обошлось, безусловно, без обсуждения ситуации в регионе. Всех интересует, что происходит у нас. Назіральнікі задаюцца пытаннем, чаму замест Лукашэнкі на першы план выйшлі ягоныя функцыянеры. Гэта асцярожнасць ці не дазваляе стан здароўя 70-гадовага палітыка. Напрыклад, адсутнасць Лукашэнкі на святкаваннях 3 ліпеня можа тлумачыцца гэтымі кадрамі з Інданезіі напярэдадні. Заканадаўчую базу на выпадак сыходу Лукашэнкі ў Беларусі ўжо падрыхтавалі. Паводле абноўленай канстытуцыі, калі ён не зможа кіраваць, напрыклад, праз стан здароўя, паўнамоцтвы перайдуць да старшыні Савету Рэспублікі. Сёння гэта Наталья Качанова. Таксама змянілі закон аб прэзідэнту, дадалі гарантыі кшталту поўнай недатыкальнасці ўсёй сям'і, пажыццёвай аховы і дзяржаўнага забеспячэння.